А вы бачылі такое упрыгожванне? Давайте пазнаёмлю. Гэта неглюбская гарлячка. Яшчэ 10 год таму пра яе амаль ніхто не ведаў. А зараз майстрыхі аднаўляюць, людзі носяць, хтосьці шукае, як яе зрабіць, хтосьці шукае, дзе набыць. А кошт вар'іруецца ад 10 до 40 даляраў. Але фішка ўсё-такі ў гісторыі. Гарлячку рабілі з бісеру, а ён у Беларусі вядомы аж з пачатку жалезнага веку. А найбольш пашыранае выкарыстанне назіралася менавіта на Гомельшчыне, дзе потым з канца 19 стагоддзя жанчыны пачалі вырабляць упрыгожванне. Гарляшкі ды кружкі. У неглюбцы кожная жанчына мела сваю гарлячку і вырабляла яе сама. Калі іх пачалі рабіць, не памятаюць нават старажылы неглюбкі. Узор быў практычна адзін і той жа, з чорна-белых колераў, так званае варонье вока. Яго рабілі спрадвеку, і чаму менавіта яго, таксама ніхто не памятае. Яшчэ па сакрэту вам скажу, што на YouTube-канале Веткаўскага музея можна знайсці майстар-клас. Я лічу, што гэта суперстыльна і унікальна, а пра свой мінімалізм гэта ўпрыгожванне будзе пасаваць амаль што да любога лука.